Больш за 20 пагадненняў падпісаны на міжнародным эканамічным форуме «Інавацыі, інвестыцыі, перспектывы ў Віцебску». Удзельнікі раз'язджаюцца з канкрэтнымі і выгаднымі бізнес-прапановамі. Ахова здароўя і адукацыя Аршаншчыны, сацыяльна-эканамічнае развіццё рэгіёну пад увагай урада. Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Артур Смалякоў. Сёння прэзідэнт краіны Александр Лукашэнка даў згоду на прызначэнне новых кіраўнікоў раённых выканаўчых камітэтаў Віцебскай вобласці. На пасаду старшыні Аршанскага райвыканкама ўзгоднена кандыдатура Леаніда Пянькоўскага, Пастаўскага Сергея Чэпіка, Расонскі раён узначаліць Уладзімір Быкаў, Ушацкі Уладзімір Аўдошка, а Чашніцкі Леанід Пляшко. На пасаду старшыні Шаркаўшчынскага райвыканкама ўзгоднены Дзмітрый Ламака. Прымаючы рашэнне пры назначэнні кіраўнікоў мясцовых вертыкалі ўлады, кіраўнік дзяржавы выказаўся за ўдасканаленне структуры сельгасвытворчасці на Віцебшчыне. Патрэбна зрабіць упор на тыя культуры, якія можна эфектыўна вырошчваць на гэтых землях з тым, каб вырабляць якасныя кармы. Вытворчасць малака і мяса стануць прыярытэтнымі для сельскай гаспадаркі паўночнага рэгіёну. Прэзідэнт краіны таксама прызначыў і новага кіраўніка ўправлення ўнутраных спраў Віцебскага аблвыканкама. Ім стаў Іван Кубракоў. Больш за 20 пагадненняў аб супрацоўніцтве падпісалі падчас міжнароднага эканамічнага форуму «Інавацыі, інвестыцыі, перспектывы» ў Віцебску. Агульныя праекты цяпер звязваюць рэгіёны Віцебскай вобласці з адміністрацыйнымі адзінкамі Расіі, Кітая і Латвіі. Так, свабодная эканамічная зона Віцебск набыла партнёраў з карпарацыі інвестыцыйнага развіцця Смаленскай вобласці. Апошнія толькі пачынаюць ствараць бізнес-цяпліцы для інвестараў. На два дні ў Віцебск прыехала і дэлегацыя кітайскай правінцыі Хэйлундзян. Здабыча і перапрацоўка нафты ў гэтай правінцыі ў першых радках падаходнасці. Гэта таксама буйны сельскагаспадарчы рэгіён, дзе праходзяць міжнародныя выставы, і правінцыя, дзе больш чым у іншых рэгіёнах Кітая разумеюць рускую мову. Правінцыя Хэйлундзян мае вялікае жаданне развіваць узаемадзеянне з Віцебскай вобласцю. У некаторых нашых прадпрыемстваў ўжо ёсць такі вопыт. Галоўная мэта цяперашняга візіту – паглыбленне ўзаемаразумення, якое з'яўляецца асновай пабрацімскіх адносін. Форум дапамог нам ацаніць інвестыцыйны клімат рэгіёну, і гэта вельмі добры вынік. Канкрэтныя бізнес-прапановы выслухалі прадстаўнікі кіраўніцтва правінцыі Хэйлундзян і дэпартамента камерцыі. Яны наведалі віцебскую кандытарскую фабрыку, якая ўжо мае вопыт супрацоўніцтва з Кітаем. Летась тут здзейснілі дзве буйныя пастаўкі кандытарскіх вырабаў і сухіх сняданкаў. Працягваем выпуск. Па даручэнні прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі ўрад працуе над стратэгіяй сацыяльна-эканамічнага развіцця Аршанскага раёна. Шляхі і рэзервы выхаду на новы якасны ўзровень тэхнічнага аснашчэння і павышэння прафесійнай кампетэнцыі спецыялістаў абмяркоўвалі на выязных калегіях у Оршы Міністэрствы адукацыі і аховы здароўя. Падрабязнасці ў Юліі Усцінавай. Сацыяльна-эканамічнае развіццё Аршанскага раёна на асобым кантролі. Па даручэнні прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі 23 мая ўрад правядзе тут выязное пасяджэнне. А сёння праблемы і перспектыўныя накірункі развіцця Аршанскага раёна абмяркоўваюць спецыялісты на калегіях Міністэрства адукацыі і аховы здароўя. Вучымся не дзеля адзнакі, а дзеля жыцця – дэвіз аршанскіх гімназістаў. Яркай маштабнай выставай прэзентацыі устаноў адукацыі раёна адкрылася калегія Міністэрства адукацыі. Больш за 28 тысяч навучэнцаў і больш за 3,5 тысячы педагогаў. 116 устаноў складаюць сістэму адукацыі раёна. І для яе развіцця ёсць істотныя резервы. Цель коллеги Министерства образования – еще раз посмотреть проблемные вопросы, обсудить, найти пути решения. Аршанский регион очень важен в системе образования Витебской области. Он по всем показателям на втором месте в части ресурсов, количество педсостава и так далее. Поэтому хотелось, чтобы все результаты работы тоже как минимум были не ниже второго места. У бліжэйшы час трэба значна ўмацаваць матэрыяльную базу, выйсці на новы якасны ўзровень аснашчэння ўстаноў адукацыі, павысіць эфектыўнасць работы кадраў. У выніку гэта павінна дазволіць выйсці на больш высокі якасны ўзровень навучання і выхавання вучняў. Галоўнае, каб сістэма адукацыі рыхтавала дзяцей да выхаду ў самастойнае жыццё.
Один з акцентаў міністр зрабіў на неабходнасці ўдасканалення адукацыйнай сістэмы. Трэба перагледзець навучальныя праграмы і змест падручнікаў, разабрацца з нагрузкай на школьнікаў. Для гэтага ўжо створаны спецыяльныя рабочыя групы. Да іх работы актыўна працягваюцца настаўнікі практыкі. Яшчэ адна рабочая група стварае новую канцэпцыю фарміравання заказу на падрыхтоўку кадраў. Спецыялістаў трэба рыхтаваць пад патрэбы нацыянальнай эканомікі. Неабходна карэнным образам пересмотреть подходы к формированию заказа на подготовку кадров рабочих, служащих, специалистов. И здесь нужно идти в первую очередь от потребностей отраслей экономики и социальной сферы в тех или иных специалистах. В соответствии с поручением Президиума Совета Министров, главенствующим в плане прогнозирования потребностей в тех или иных кадрах для экономики страны будет выступать Министерство труда и социальной защиты и Министерство экономики. Стан і прыярытэты развіцця медыцыны Аршанскага раёна абмеркавалі на калегіі Міністэрства аховы здароўя. Праблемныя пытанні ў медыцынскім абслугоўванні самага густанаселенага ў паўночным рэгіёне Аршанскага раёна ёсць, але яны паступова вырашаюцца. В Аршанском регионе создается материально-техническая база. По поручению главы государства будет в этом году окончено строительство Аршанской больницы. Практически будут созданы все необходимые условия для того, чтобы на базе города Орши, Аршанской больницы, работали все межрайонные центры, которые оказывали специализированную помощь не только жителям Аршанского района, но и Дубровна и Талачинского района. Задача – обеспечить доступность и якость медицинской допомоги. И для этого так само есть резервы. Юлия Устинова, Александр Приставко, новини Орша. Фонд «Вітебскаблмаёмасць» пачатку года прадаў праз аукцыёны амаль 30 аб'ектаў невыкарыстоўваемай дзяржаўнай нерухомасці агульнай плошчай 25 тысяч квадратных метраў. Дадаткова бюджэт вобласці атрымаў звыш 280 тысяч рублёў. Продаж невыкарыстоўваемых будынкаў – эфектыўны спосаб уключэння іх у гаспадарчы абарот. Перспектывы самыя розныя. Для юрыдычных асоб – арганізацыя вытворчасці, сервісных і турыстычных аб'ектаў, а для фізічных асоб рэканструкцыя пад жыллём. Толькі на гэтым тыдні ў Віцебску праз аукцыён прадалі некалькі будынкаў па вуліцы Першая Журжаўская і ў Рубе. Кошт кожнага будынка – адна базавая велічыня. У планах уласнікаў арганізаваць новую вытворчасць. Помещение в Рубе заинтересовало тем, что находится в городской черте. Это дает плюсы при организации какой-то предпринимательской деятельности. Отличная возможность за небольшие деньги практически за формальные какие-то деньги приобрести помещение, недвижимость, которую можно использовать уже в коммерческой деятельности. Объекты за базовую пользуются популярностью населения, и с начала года мы продали 16 таких объектов. Такие объекты продаются с условием продажи, значит, осуществление предпринимательской деятельностью, а для граждан это реконструкция под жилье. У маі і чэрвені фонд «Вітебскаблмаёмасць» выставіць на продаж яшчэ каля 50 аб'ектаў. Сярод іх будынкі школ, дзіцячых садкоў, клубаў і амбулаторый. Кошт аб'ектаў вагаецца ад пачатковай ацэначнай да адной базавай велічыні. Віцебскія валанцёры вучацца ратаваць людзей. Ва ўмовах максімальна набліжаных да рэальных удзельнікі атрада хуткага рэагавання Чырвонага крыжа адпрацоўвалі дзеянні ў надзвычайнай сітуацыі. Некаторыя з іх навічкі ў гэтай справе, але пасля праходжання спецыяльнай падрыхтоўкі менавіта яны першымі прыбудуць на дапамогу пацярпелым. Як выратаваць чалавека за лічаныя хвіліны цяпер ведае і наша здымачная група. Далёка не кожны ў стрэсавай сітуацыі успомніць, як правільна накласці жгут ці перавязаць рану. Навучыцца гэтаму можна на спецыяльным семінары разам з віцебскім атрадам хуткага рэагавання Чырвонага крыжа. Як высветлілася, вярнуць да жыцця нават гумавы манекен – задача нялёгкая. Они обучаются навыкам оказания первой помощи, навыкам спасения, навыкам поиска в лесу.
транспортировки пострадавших. Наши ребята могут обучать население. Многие имеют квалификации инструкторов, тренеров, и благодаря этому они способны сами доносить эти знания для людей, которым это необходимо. Это не медицинская, а элементарная первая допомога, якую треба оказать до приезда врачов. Уметь робить это повинен каждый, упевненный студент Витебского медицинского университета Александр Крылач. И подобные семинары не только дают необходимые веды, а и учат применять их на практике. Именно на практике и в жизни мы применяли, оказывали помощь при различных остановках кровотечения, обмороки. В области отрадов худкого реагования усяго два – Витебские и Верхнядвинские. Команда из областного центра наличивает 25 человек. Это люди самых разных профессий. Дмитрий Бароненко у повседенном житии працуя инженером-электроником. Свободное от работы время, мне кажется, это очень здорово помогать людям. Знания без практики, они забываются. И получается, что периодически, ну, было бы неплохо, и мы это делаем, мы встречаемся, обыгрываем различные ситуации, вот, и каким-то образом одни оказывают помощь, другие смотрят, ну, и, соответственно, делают какие-то замечания, предложения, ну, и таким образом стараемся наши знания поддерживать. Для того, как стать удельником отряда худкого реагования, никаких кастингов проходить не треба. Обовязковых умов всего две – активная житевая позиция и жадание допомагать людям. Артур Смоляков, Кирилл Кайсберг, новини Витебск. У неделю 14 мая стартует 8-й тур чемпионата Беларуси по футболе. Команда областного центра на домашней арене проведет поединок с Минском. Дагэтуль подопечные Сергея Ясинского еще не отрымали ниводной перемоги на родном стадионе. И теперь будут имкнуться выправить эту недоречность. Опошние новины из лагера бело-синих у материале Сергея Мисурагина. Нават снег и дождь, под які трапила команда на тренировце, не могли сапсовать добрый настрой тренеров и футболистов. Напередодні подопечные Сергея Ясинского здобыли важную перемогу у Гомеле и узнялися на 9-й рядок турнирной таблицы. Это каже об тем, что витебский клуб не зломали неудачи на старте сезона. И с каждой новой встречи игроки набывают упевненность во властных силах. Первый тайм нам удалось поиграть в отличный футбол. Комбинационный, много передач, много работы с мячом. То, что мы стремились в прошлом году, то, что у нас не всегда получается, но мы к этому стремимся. В опошних матчах значная нагрузка лягла на оборону витеблян. И не сдарма капитанская повязка доверена галкиперу белосиных Дмитрию Гущенку. Надейная гульня на опошнем рубяже цементует оборону и дает шанец выникова сгулять у атаце. Сегодня Дмитрий святкует день народжения, а все его думки на футбольном поле. Сезон непростой, как и любой другой сезон. То есть все соперники достойны, со всеми надо бороться. И да, начало было не такое, как мы планировали, но сейчас мы начинаем выравниваться. С каждым туром будем улучшать нашу игру. Дома мы играем не так успешно, как на выезде. Я бы не сказал, что какой-то у нас груз ответственности. Возможно, это стечение обстоятельств просто. И в ближайшее время, надеемся, все-таки удача повернется к нам лицом в домашних матчах. Майский отрезок чемпионата включает 5 гульню. Витебляне демонструют неблагую гульню и набрали 4 очки с 6 махчимых. Не глядя на это, щельность у середине турнирной таблицы вельми высокая. И Сергей Ясинский потребует от подопечных не сбавлять обороты и у каждого поединку гулять на перемогу. У нас двуединая задача. Это первое – не пропустить, второе – реализовать свои моменты, которые мы создаем. Сейчас главная проблема, чтобы все были живы, здоровы, потому что есть небольшие повреждения у всех, не фатальные, но тем не менее. И тут уже очень важно выяснить, кто в каком состоянии подойдет к этой игре, чтобы поставить игроков более свежих, полных сил, которые не измотаны вот такой вот плотным таким календарем. У неделю 14 мая матч на поле Витебского ЦСКА почнется у 19:00 вечера. Телерадио компании «Витебск» покажет это поединок у прямом эфире. Початок трансляции у 18:50. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, новини Витебск. И на этом выпуск новин завершен. Я с вами развитываюсь, а партнер прогноза надворья – холдинговая компания «Пинскдрел».
Встречай Витебск! С 18 по 21 мая. Грандиозная выставка-продажа мебели «Пинскдрев». Новые коллекции, мега-скидки, особые условия рассрочки до 18 месяцев. Все подробности на сайте pinskdrev.by. «Пинскдрев» везет вам Витебск! У ближайшие сутки у Витебской области будет переменная облачность без опадков. Ветер усходний 3-8 метров за секунду. Температура по ветру ночью минус 2, плюс 3, максимальная днем плюс 12-17. У Витебску переменная облачность без опадков. Ветер усходний 4-9 метров за секунду. Температура по ветру ночью 0, минус 2, днем плюс 12, плюс 14.